милосердный, и Он клича нас и спасает милости час, как наши души стали чистей. Иди кучей, распыни и голос твой почуй, Божий настой душу радуй, на кожнім місці і в кожний час Єсус чекає нас. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с духом твоим. Дорогие братья и сестры, интенции этой святой мши. Просим Божьего благословения, заступництва Найсвятейшей Панны Марии, потребных ласк для члена уружи беззаганного зачаття Найсвятейшей Панны Марии и худшейшего выздоровления для Ганны Кривели. Молимся за члена уружи святого Юзефа и их семьи. Просим Бога во всех их интенциях про заступництво их могутного опекуна и просим заступництва над именем Святейшей Панны. Усемогутный вечный Боже, с утешение засмученных и сила терпящих, подтримливая терпение Регину, просим дару оздоровления и терпливости для ее. Просим Божьего благословения, дару Духа Святого, здоровья души и тела, для Михаила у нагоды дня его народжения. Молимся, каб сердце этого человека было схильное до веры в Бога. Просим над им так само заступництва нашего отца Фабиана. Я молюсь так само и прошу Божьего благословения, оздоровления для Татьяны, у ее хворобе, святла Духа Святого для лекаров. Благодарство Божьего для Липницких Янины и Антона, для Владимира Василько. Дорогие братья и сестры, сегодня первая неделя месяца. Зараз мы освятим воду, благословим таємниці ружанця, будет покропение народу, люду Божьего. Попросим для нас Божьего благословения на штоденность, благословения для наших семей, благословения для наших домов, благословения для нас самих, кожную хвилину нашего життя. Але попросим перед усім Бога, каб ми могли переодолеть усякие перешкоди, які віддаляють нас від Бога. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятил эту воду, якой мы будем окроплены на успомин нашего хрусту. Нехай Он допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменті хрусту. Усемогутний вечный Боже, Ты пожадав, каб праз воду, якая з'являється криницей життя і служить для очищення, были очищены так само наши души и отрымали дар життя вечного. Просим Тебе, освяти эту воду, якой мы хочем быть умацованные в Твой день, Пане. Обнови в нас животворчую криницу Твоей ласки и оборони нас от усякого зла, якое погрожает души и телу, каб мы могли с чистым сердцем наблизиться до Тебе и отрымать Твое избавление. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Благословление таємниць святого Ружанця. Пане Єзу Христе, Ты для нас утеловился от Духа Святого, принял тело с Панны Марии и стал человеком. Просим, благослови гэтые таємниці Ружанця Святого и кожного, кто, ушановуючи Твою Найсвятейшую Маті, буде молиться. Учини, каб усех, кто будет разважать над таємницами Твоего життя, смерти и воскресения, отрымали дары Духа Святого и после заканчэння зямнога вандравання были годными удзельнічаць у вечным жыцці, які жывеш і валадарыш на веки вечные. Аминь. Интенция святого Отца.
аб развіцці навыкаў супольнага жыцця. Молімся, каб грамадствы, якім цяжка даецца суіснаванне, не паддаваліся спакусе канфрантацыі па этнічных, палітычных, рэлігійных ці ідэалагічных прычынах. Спяваем песню. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Амен. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владыко небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя грешна себе, грехи свету, смилуйся над нами. Я Тебя грешна себе, грехи свету, прими моление наше, як Ты сядешь праворучайца, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале,
Помолимся. Подтрымливай, Пане, Твоих верных, и одари вечной добрынёю тых, кто признает Тебе Створителем и Пана. Однови даденное им житё, и заховай одновленное. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и яки с Тобою живей владарить у едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Аминь. Сідайте, коли ласка. Читание книги Экклезиаста. Марность марностью, даже Экклезиаст, марность марностью, и все марность. Бывает, что человек працует с мудростью, веданием и умением, однак повинен покинуть надел человеку, який над тым не працаваў. І гэта марность і вялікае зло. Якая ж карысць будзе чалавеку ад усёй яго працы і клопату сэрца, з якімі ён працуе пад сонцам? Бо ўсе дні ягоны гэта пакуты і смутак працы яго, нават уначы яго сэрца не мае спакою. Гэта марнасць, гэта Слово Божие. Пане, Ты наш притулок, з покоління в покоління. Пане, Ти наш притулок, з покоління в покоління. Ти вертаєш чоловіка в пил і кажеш, вертайтеся, сини Адама, бо 1000 годов перед очима Твоїми, як день учорашній, який минув, або як одна ночная варта. Пане, Ти наш притулок, з покоління в покоління. Ніби розводцями взмиваєш, яны становятся ніби ранішній сон, як трава, що росте, раніцей цвіте і зеленіє, а увечері вяне і сохне. Пане, Ти наш притулок, з покоління в покоління. Навчи нас так лічить дні наші, каб ми здобыли мудрость серця. Верніся, Пане, колькі ж яще, пошкодуй слугов своїх. Пане, Ти наш притулок, з покоління в покоління. Наполни раницею нас своей милосердностью, и мы будем тешиться и веселиться во все дни наши. Нехай прихильность Пана Бога нашего будет над нами, и працу наших рук умацуй справу рук наших. Пане, Ти наш притулок, з покоління в покоління. Читання послання святого апостола Павла до Колосянов. Брати, калі ж ви воскресли з Христом, шукайте того, що в вышынях, где Христос сядзіць праворуч Бога. Про тое, што ў вышынях, думайте, а не про земное.
Бо вы памерлі, і жыццё ваше схавана з Христом у Богу. Калі ж з'явіцца Христус, жыццё ваше, тады і вы з'явіцеся разам з ім у хвале. Таму зрабіце мёртвымі тое, што зямное ў целе вашым, распусту, нячыстасць, моцнае захапленне, дрэннае памкненне і хцівасць, якая з'яўляецца ідалапаклонствам. За гэтых рэчаў гнеў Божы сыходзіць на сыноў непаслухмянасці, сярод якіх вы калісьці хадзілі, калі жылі сярод іх. Цяпер жа і вы адкіньце гэта ўсё: гнеў, абурэнне, злосць, блюзнерства, зласлоўе з вуснаў вашых. Не хлусціце адзін аднаму, бо вы знялі сябе старога чалавека разам з ягонымі ўчынкамі і апрануліся ў новага, які абнаўляецца для пазнання паводле вобраза того, хто стварыў яго. І тут ужо няма ні эліна, ні юдэя, ні абразання, ні сутнасці абразання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні свабоднага, але ўсе і ва ўсім Христус. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Щасливые убогие духом, бо их есть володарство небесное. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час нехта з натоўпу сказаў Jesусу: «Настаўнік, скажы брату майму, каб ён падзяліўся са мною спадчынай». Але Jesús адказаў яму: «Чалавеча, хто паставіў мяне судзіць або раздзяляць вас?» Пры гэтым сказаў ім: «Глядзіце, сцеражыцеся ўсялякай прагнасці, бо нават калі хтосьці мае дастатак, жыццё яго не залежыць ад ягонай маёмасці». І расказаў ім прыпавесць: у аднаго багатага чалавека добра ўрадзіла поле, і ён разважаў сам насам: «Што мне рабіць? Няма куды мне сабраць ураджай мой». І сказаў: «Ось што зраблю, паламаю засекі мае і збудую большыя, і збяру туды ўсё збожжа маё і ўсё дабро маё, і скажу душы маёй: душа, шмат дабра ў цябе ляжыць на многія гады, адпачывай і еш, пі і весяліся». Але Бог сказаў яму: «Неразумны, гэтай жа ноччу забяруць душу тваю ў цябе. Каму ж дастанецца тое, што ты нарыхтаваў?» Так бывае з тым, хто збірае скарбы сабе, а не перад Богом багацее. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядьце, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Калі сёння уважліва паслухаем Евангелле, якая была памылка гэтага чалавека, ён ж нічога дрэннага не зрабіў, урадзіла ў яго поле. Это ж добра. І мы хочам, каб урадзіла ў нас поле. І мы хочам збіраць добры ўраджай. І мы хочам, калі ўсяго многа ў нас ёсць, дастатак ёсць, збудаваць хорошы дом. І мы хочам збудаваць і зрабіць нешта хораша пры доме. Мы таксама хочам гэта зрабіць. І выдаваецца, што гэта
нічога дрэннага ў гэтым. Сапраўды нічога дрэннага, гэта такія памкненні чалавека. Але ў чым ён зрабіў памылку? Одну вялікую памылку. Есть так званае приказание номер 1, Божие приказание, якое гучыць: не май іншых багоў, акрамя мяне аднаго. І вось, калі мы паглядзім у перспектыве вось гэтага Божага приказання, мы ўбачым, што ён зрабіў. Вроде бы збудаваў усё добра і злажыў усё добра. І скажу душы маёй скажу. Душа, шмат добра ў цябе ляжыць на многія гады, адпачывай, еш, пі і весяліся. Душы маё, ён са сваёй душы з сябе зрабіў нейкага Бога. Ён хацеў жыць у камфорце, не то што сам. Гэта можа і добра з адной стараны, але не падзякаваў Богу. Ці зямля, якая нарадзіла, гэта заслуга яго? Не яго заслуга. Абсалютна не яго заслуга. Гэта заслуга Божая, мы гаворым заўсёды. Бог дае надвор'е, Бог дае ўсё. То есть чалавек не умеў падзякаваць Богу. Просто не умеў падзякаваць Богу. Мы можам сказаць, а можа, яго ніхто не вучыў, а можа яшчэ гэтак, а можа яшчэ гэтак. У часы Езуса Хрыста, пэўна, кожны габрэй, ён звяртаўся да жыдоў, чуў пра Бога і умеў падзякаваць. І калі Езус гаварыў гэту прыпаведзь, гэта не значыць, што такога не было. Значыць, такое было. Было сярод людзей. То есть чалавек у нейкім сэнсе захланны. Ён не прычыніўся, але ў асноўным не прычыніўся. Можна працаваць многа працаваць можна. Я сёння глядзеў, калі ад'язджаў з Свержня, я глянуў на агарод і мімаволі падумаў, што ні аднаго разу сёлета не палівалі градкі. І падумаў пра прошлы год. Сядзелі з гэтымі шлангамі вось так. Палівалі градкі, стараліся. А ў гэты год ні аднаго разу не паліваў градкі. Думаю, тут, дзе верх, усё аж буяе. Там, дзе низ трошачкі падмакае. Але я не мог, і мы не маглі влиять на факт дождю. Ён ішоў, столькі ішоў, где-то подмокла, где-то ўрадзіла, але мы не прычыніліся. Бо калі паліваем градкі, што значыць? Это мы нейкім сэнсе умешваемся ў гэтую сітуацыю надвор'я, у сітуацыю уражая. Мы умешваемся, а тут нічога не можам умешаць, не можам высушыць, не можам фен паставіць такі, каб высушваў землю, бо ўжо залішне много вады. Это было бы вельмі цяжка. Але бачым, што вось такое было надвор'е, якое паслаў, мы гаворым, Бог. Мы заўсёды на першае месца павінен ён быў паставіць дзякуй Богу за ўсё. Трэба было зрабіць належныя, кажуць, і не толькі прынашэнне ахвяры падзякі пану Богу. Ён не зрабіў падзяку Богу. Гэта галоўная памылка. І калі мы сёння чуем, што вось у чалавека, мы гаворым шчасціць яму, кажам, Бог благаслаўляе, што ў яго там усё ўдаецца, памнажаюцца багацці і так далее і таму падобнае. Мы заўсёды паставім такое пытанне, а што будзе далей? А што будзе далей? Паглядзіце, Езус кажа, што можа стацца і магчымасць будзе далей. Неразумны, гэтай жа ноччу забяру душу тваю у цябе, каму ж дастанецца тое, што ты нарыхтаваў. То есть пытанне, мы, можа, і хочам, каб засталася нашым дзецям, нашым унукам тое, што ў нас было. Але пытанне, як яны яго падзеляць, што яны з гэтым зробяць, якое будзе ў іх духоўнае памкненне, ці не стане гэта варожасцю, сваркай, ненавісцю.
сярод унукаў. Паглядзіце, што на пачатку сказаў: чалавеча, хто паставіў мяне судзіць або раздзяляць вас? Якое пытанне было чалавека? Скажы, каб мой брат падзяліўся спадчынай сваёй. Спадчынай сваёй. Вось другі, хто-то брат, падышоў і падумаў, можа, яму больш дасталася, чым мне. Яму больш дасталася. Несправядліва. Хай дзеліцца са мной спадчынай сваёй. Хай дзеліцца са мной спадчынай сваёй. Яму больш дасталася. Не, ён зарабіў сваёй працай, гэта яго. Гэта па закону яго і па закону светскаму, і па закону Божаму яго. Але калі вось дасталася, павінна заўсёды быць нейкім чынам так. Але все равно знайдзецца чалавек, якога вока зайздроснае, які скажа: не, у яго хоць роўныя, кажуць, кучачкі, да? Але все равно падаецца, што там на сантиметр большая, там на миллиметр большая. А яшчэ, извиняюсь, есть у нас говорили такое слово «подъялдычники», да? Кто-нибудь скажа: вось, ты ж ведаеш, у яго адзінакавая куча, але прыгажэйшая. Але прыгажэйшая. Яму табе адзінакавая далі, але у яго харашэйшая. І ўсё, і фініш. Камедія скончана. Вораг. Да чаго Христос імкнецца ў гэтай прыпавесці? І з чаму ён гэта гаварыў? Каб мы не прывязваліся. Не прывязваліся, бо гэта нас з'есць. Матэрыяльнае знішчыць нашае жыццё, калі мы прывяжемся. І гэта моцнае, гэта страшнае. А да гэтага матэрыяльнага, кажа святы Павел, апостол да Каласянаў, якія справы ёсць. Таму зрабіце мёртвым тое, што зямное ў целе вашым. Мёртвым, што зямное ў целе вашым. Зрабіце мёртвым. Не толькі адкіньце, але зрабіце мёртвым. Што гэта значыць, зрабіць мёртвым? Кожны з нас добра разумее. Это каб яно памерла, каб яно нават не ўзнікала. Глядзіце, што кажа? Распуста. Што такое распуста? Это розныя грахі сексуальнага характара. Але таксама да распусты адносіцца, бо тут і нячыстасць есть, тоже гэта адносіцца вось да гэтага характара грахі, якія моцныя ў чалавеку, вельмі моцныя. Але да распусты яшчэ, знаеце, вось не прелюбадзействуй. Гэта не адносіцца толькі вось да грахоў сексуальнага характара у Божых прыказаннях, а гэта адносіцца да ідалапаклонства таксама. Пан Бог много разоў гаварыў Ізраілю: не займайся чужалоствам з чужымі багамі. То есть гэта настолькі быць прывязанымі чамусьці, тут нават не толькі к багам чужым, то есть к нейкім такім вераванням, нейкім сваім за такім памкненнем свайго цела асабліва, што робіцца гэта ўсё Богам, і ты не можаш збавіцца ад яго, што ты яму пакланяешся. Напрыклад, алкагалізм, як чалавек ушоў з гэта, да гэта для яго Бог алкагалізм становіцца. Ён усё прынясе на алтар алкагалізму, усё на алтар гэтаму Богу прынесе. Ці наркаманія, напрыклад, залежнасці чалавека. А есть не только іграманія, дарагія браты і сёстры, таксама залежнасць, это вось цяга да гульняў розных такіх, да азартных гульняў яшчэ. І яшчэ шмат много чаго, дзе вось так, можам сказаць, вроде бы чалавек знешне і фізічна здаровы, а духоўна ён залежны, то залежны настолькі. Сённяшнія телефоны, вялікая залежнасць, мы часамі не ўсвядамліваем до конца гэтую залежнасць. Вось чалавек сядзіць, траціць не толькі час, але ён гэтым самым, што потом невядома, як жыць будзе гэты чалавек. Вось у гэтым пытанне заўсёды. І вельмі цяжка нам з гэтым нечым парадзіць. Як з гэтым парадзіць, невядома як. Часамі я толькі звяртаюся, знаеце, разважаючы над гэтым усім, звяртаю увагу на стары запавет, што Бог гаварыў Ізраілю, калі той прыйшоў на зямлю абяцаную. Ён вынішчаў перад ім народы, вынішчаў. Але мы не глянем на гэта
вось чыста так, што забіць чалавека, але глянем гэта з перспектыву граху чалавека. Вось калі ты хочаш увайсці ў новую зямлю, у нас там новая земля, знаете, есть, але калі ты хочаш увайсці ў новую зямлю, то есть у адносіны з Езусам Христом, ты павінен вынішчыць грэх пэўны, то есть настолькі катэгарычна паставіць, ці будзе ён дакучаць, каб ты лез у гэты грэх, каб ты вось аж не мог, ты паміраць будзеш, але ты мусіш знайсці ў сябе сілы, каб яго знішчыць, знайсці ў сябе лякарства, а лякарства такое есть толькі ў Езусу Христе. Мы павінны вот гэта моцнае захапленне, вось это што было ў гэтым чалавека, моцнае захапленне, дрэнныя памкненні і хцівасць, якая з'яўляецца ідалапаклонствам, хцівасць, ідалапаклонствам. Паглядзіце, вось на гэта звяртае увагу. Цяпер мы гаворым, мы бачылі, мы прааналізавалі, мы ўбачылі ўсе гэтыя недарэчнасці, якія ўзнікаюць, лякарства якое, як вылечыць. Паважаныя, калі чалавек захварэў, мы лечымся доўга часамі. І не заўсёды да канца вылечваемся. Калі прыходзіцца рабіць аперацыю, то што застаецца на целе чалавека? Шрамы застаюцца на целе чалавека. Мы бачым, як цяжка нам часамі даецца здароўе, якое мы страцілі, можа, часамі страцілі праз нейкую недарэчнасць, праз неўвагу, ці праз аплошнасць, а мо часамі спецыяльна нават страцілі гэтае здароўе. Вось, пренебрэгалі гэтым здароўем, ішлі, як кажуць, вось, а што мне, я хачу прыгожа выглядзець, хачу без шапкі зімою хадзіць, надула галаву і мазгі захварэлі, да? Ну, напрыклад, вобразна. Ну, это чыста вобразна. Так, але мы, можа, нават так для, як бы, ідалапаклонства для нас была прыгажосць нашая. Мы хацелі цела наше парысавацца нашым целам, а пры гэтым захварэлі моцна. Вось, паважаны, мы лечымся доўга і часамі не вылечваемся, часамі наступства хваробы адбываюцца. Вось, таксама і тут, паглядзіце, калі мы ад нейкай прывычкі, ад нейкага граху хочам пазбавіцца, мы гэта павінны рабіць катэгарычна, моцна, часамі будзе нас аж гнаць, каб вось гэты грэх ці той іншы зрабіць. У нас мазгі будуць клініць і так далее, і таму падобнае, будзем лезці на гэта. Але гэта трэба, ну, нейкім сэнсе, як у хваробе нашай мы павінны, як нам сказалі, не есці жирнага, то не есці жирнага. Як нам сказалі, напрыклад, не піць каву, то не піць каву, бо гэта прынесе дрэнна. Таксама і тут у граху, то есть мы перад Богом пастанаўляем, што гэтага рабіць. І калі гэта ўваходзіць раз, другі, трэці, то есть прывычка не рабіць гэта, прывычка заходзіць для цела, але плюс яшчэ вельмі цікавы лек, які называецца малітва. Гэты лек вельмі памоцны. Гэты лек моцны, наймацнейшы, дарагія браты і сёстры. Мацнейшага лека за малітву не існуе. Не існуе нават апосталы, але якая малітва павінна быць? Нават апосталы, калі прыйшлі да Пана Езуса, яны хадзілі з ім, яны бачылі яго, але прыйшлі да яго. Навучы нас маліцца. Навучы нас маліцца. У нас ёсць магчымасць прыйсці да касцёла, дзе ёсць Пан Езус у найсвяцейшым сакраменце. Остановиться на хвилинку, стать на колени, звярнуцца да яго і сказаць: Езус, навучы нас молиться. А далей Езус гаворыць: прасіце, а будзе вам дадзена, стукайце, а будзе вам адчынена, шукайце, а знойдзеце. Паглядзіце, якія цікавыя словы. А калі псальмы мы молімся, паглядзіце, сколькі прыгожых словаў у псальмах ёсць адносна жыцця чалавека, адносна адносін з Богом, адносна нашай молитвы. То есть есть такая магчымасць, дарагія браты і сёстры. Толькі навучы нас молиться. Езус вучыць нас молиться. Езус открывае. Калі не ведаеце, чаго прасіць, прасіце Духа Святого. То есть простыя, вельмі простыя адказы на нашыя складаныя пытанні. Вельмі простыя адказы. Цяпер пытанне, ці мы звяртаемся з гэтымі просьбамі,
Ці мы шукаем у людзей нейкага выхаду з сітуацыі той ці другой, стараемся гэты свет падключыць увесь да той ці іншай сітуацыі, ці звяртаемся да Езуса. А Езус заўсёды знойдзе выхад з кожнай нашай сітуацыі. Нема такой сітуацыі, з якой бы Езус не нашоў нам выхад. Нема, проста нема. Але мы павінны звярнуцца да Езуса. Нема сітуацыі. Звярнуцца да Езуса ў першую чаргу, не звярнуцца там да нейкіх людзей, варажбітаў ці да каго, але да Езуса. А Ён тут у нас прысутны, ў нашым горадзе прысутны. Мы бачым наш касцёл. Чаму ён высокі, чаму заўсёды так бачны? Таму што, каб паказаць, што я тут прысутны у найсвяцейшым сакраменце, прыйдзіце да мяне усе спрацаваныя і абцяжараныя. Я супакою вас, кажа Езус. Поэтому як бы ні было ў жыцці, выхад заўсёды ёсць. Выхад ёсць, але Езус дае выхад не толькі ў жыццё вечнае, але Езус дае заўсёды выхад і ў жыццё часовае. І Езус, калі дае выхад, Ён дае выхад не толькі для нас, але дае выхад для тых, хто блізка нас. Вось у нейкім сэнсе вось гэты выхад, у кавычках, заразны ад Езуса. Ён заражае сабою усіх навокал. Як грэх заражае, так і лячэнне Езуса аздараўляе, заражае сваім духам усіх навокал, што тое, што дрэннае, зыходзіць. Гэта не толькі точачнае лячэнне, пункт нейкі адзін, але гэта лячэнне, якое распаўсюджваецца. Няхай Пан Бог нас благаслаўляе, няхай Пан Бог сцеражэ заўсёды нас. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога. Бог чакае нашых шчырых малітваў. Таму праз пасрэдніцтва Езуса Хрыста ўзнясём да нашага нябеснага Айца супольныя малітвы. Молимся за святы касцёл, каб ён верна абвяшчаў людзям Евангелие і заклікаў іх да навяртання. Цябе просім. Молимся за нашу архієдыяцэзію, каб захоўваючы еднасць за сваім пастырам, яна была верная Пану Богу. Цябе просім. Молімся за тых, хто терпіць за недахопу любові, каб яны спазналіся
спознали у своем житии безмежную любовь Бога Отца. Тебе просим. Молимся за детей, якія прыступілі ў гэтым годзе да першай святой камуніі, каб яны пастаянна паглублялі сваю еднасць з Езусом Христом. Тебе просим. Молимся за земляробов нашай айчыны, каб, карыстаючыся плёнам і працай, народ оказывал им свою повагу и удячность. Тебе просим. Молимся за нас, тут собраных, каб мы умели святкаваць нядзелю, Дзень Пана, присвячаючи наш час Богу и ближним. Тебе просим. Просим Божьего благословения заступницу, даров Духа Святого, здоровья, души и тела для Михаила у день рождения. Тебе просим. Прошу Бога Всемогутного благословения заступництва Найсвятейшей Панны Марии, потребных ласк для членов ружи беззаганного зачатия Найсвятейшей Панны Марии и худшейшего выздоровления для Ганны Кривель. Тебе просим. Молимся за членов ружи святого Юзефа и их семьи, просим Бога во всех их интенциях про заступництво их могутного опекуна и Матки Найсвятейшей. Тебе просим. Всемогутный вечный Боже, с утешения засмученных и сила терпящих, потрымливаю терпение Регину, просим даруй оздоровления и терпливости для ей. Тебе просим. Ласки навертания, збавления и оздоровления для Татьяны, светла Духа Святого для лекаров. Тебе просим. Божьего володарства для Липницких Янины и Антоны, у Владимира Василько. Тебе просим. Святло Духа Святого для тых людей, от кого залежит спынение войнов. Тебе просим. Нехай Бог Всемогутный даст силы моц вытрывать у терпениях для несправедливо покрывдженных, несправедливо осудженных. Тебе просим. И Божьего благословения усим нашим ахверодавцам, их справам. Тебе просим. Всемогутный Боже, от Тебе походит всякое добро, умацуй нашу веру, как мы были мужными вызнавцами Твоего имя. Праз Христа, Пана нашего. Седайте, коли ласка. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру Твою на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Святому.
Милосердный Боже, з ласки Твоей святи гэтые дары, якія мы приносим Тебе к духовную ахвяру, и учини, каб мы сами стали для Тебе вечным даром праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с духом Твоим. У гору серці. Узлосим и до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Нам это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы, Ойча всемогутны, вечны Божа, у Табе мы живем, рухаемся і існуем, і ў нашым земным вандраванні заўсёды адчуваем Твою дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары духа, праз якога Ты уваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны удзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинах, благословленный Той, кто приходит во имя Пана. Осанна на вышинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чакаем Твоего Христа. Успоминаючи смерть из мертвых паўстання Твоего Сына, ахвяруем яго Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою, служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адном. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету.
и дозволим убачить светло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, святым Южефом и обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, ке спрадвеку подобалися Тебе, каб зими мы хвалили, прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святилися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою. Давай дарять на по нашей со Христа, нехай поможет вся вечна. Божий, я Тебя вечно себе, ради свету, смилуйся над нами, Ангел Божий, я Тебя вечно себе, ради свету, смилуйся над нами. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоную. Пані, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Боже, Ти дав нам хліб з неба, який давав освободу з кожному блуда смаку. Хлеб небесный дал нам
небесный дал нам Пан, как живи вечно. Принявший хлеб святый, будем прославлять Бога. Який всей земли учинил великие справы. Узрадуйтесь, справедливый Иоанну, приймаючи тело и кровь Христовы. Хлеб небесный дал нам Пан, как живи вечно. Хлеб небесный дал нам Пан, как живи вечно. Сегодня мы споживаем хлеба Нього. Сегодня мы бачим Иисуса Христа, нашего Пана. Сегодня мы прославляем огонь, який горить на алтарі. Пусть они от Бога співають серафими. Хлеб небесный дал нам Пан, как живи вечно. Хлеб небесный дал нам Пан, как живи вечно. Сегодня мы чуем устный солодкий голос. Это тело спалить грохот
нас любить научаешь, прими подяку, наш Божа Ойче, о владару могутный в небе, за дар святой Евхаристии. Ты нам грехи пробачаешь, прими подяку, наш Божа Ойче, о владару могутный в небе. Ты у нас життё обновляешь, бо ти завсёды ёсць з намі. Прими подяку, наш Божа Ойче, о владару могутный в небе. Молимся, Боже наш Ойче, туляй неспинною опекою всіх, кого Ти обновляєш небесним сакраментам. Не отмовляй им у своей допомозі, вчини годними вечного збавлення, праз Христа Пана нашого. Аминь. Святий Архангеле Михайле, обережи. Сядьте, коли ласка. Дорогие браты и сестры, сегодня первая неделя месяца, адорацийная неделя, будет выставлены после имши, после благословления, кто жадая помолиться, будет выставлены на святейший сакрамент, можно застаться. Помолимся летание до сердца Пана Иисуса, отбудется процессия с наисвятейшим сакраментом навокал костела. Это такая наша, таким чином мы отзначаем эту первую неделю адорацийную, ушанование наисвятейшего сакраменту. 4 жнивня в понеділок успомін святого Яна Марії Віянея, святара. 5 жнивня во второк Маці Божої Снежної успомін гадовины посвячення Римської базиліки Найсвятейшої Панни Марії. У нас у столбцах завсёды гэта быў образ Маці Божої Снежнай, про який я завсёды гаварыў, Ружанцовай. Ёсць у нас таксама образ Маці Божої Снежнай. Это копія таксама, і копія была ў столбцах, якую прывёз калісьці айцец Фабіян. Яна сёння знаходзіцца ў царкве. Я ведаю, што аддалі яе на ремонт, на рэстаўрацыю гэты абраз. Поэтому Матка Божа заўсёды праз сотні гадоў заступалася за наш горад, заступаецца за нас у гэтым святым абразы Маці Божай Снежнай альбо Маці Божай Ружанцовай. 6 жніўня, серада, свята перамянення Пана. Святая імша будзе тут у раніцы ў 9 гадзін і ў 19 гадзін вечара, і ў 18:00 будзе святая імша у Новым Свержні ў касцёле. 8 жніўня, пятніца, успамін святого Дамініка Святара. 9 жніўня, субота, свята святой Тэрэсы Бенедыкты ад Крыжа, Эдыты Штайн, панны мучаніцы, апякункі Еўропы. Учора адбылося благаслаўленне ружы Маці Божай Анёльскай. Образ Маці Божай Анёльскай, Анельскай у нас ёсць у нашым касцёле. Гэты абраз я называю яшчэ Маці Налібокская Мадонна. Гэта той абраз, які захаваўся ад Налібокскага старога касцёла, які мы адрэстаўравалі, які знаходзіцца ў нашым касцёле. Афіцыйна прыняцце 20 чалавек у супольнасць жывога ружанца і дапушчэння да атрымання адпустаў, звязаных з ружанцовай малітвай. Такім чынам, 2 жніўня стала іх днём заснавання. Гэта таксама свята Маці Божай Анельскай.
2 жніўня. І 9 па ліку ружы Маці Божай у нашай ружы ружанцовай у нашай парафіі. Ружа падарыла парафіі арнат, чырвоны арнат. Я шчыра дзякую. У нас яшчэ складаецца ружа моладзі святога Яна Паўла II, патранатам святога Яна Паўла II, поэтому я вельмі шчыра запрашаю моладзь, асабліва хлапцоў, бо так троху дзяўчын ёсць там, але каб і было некалькі хлапцоў гэтай ружы Маці Божай пад тытулам святога Яна Паўла II, пад яго небесным апякунствам. Я буду вельмі ўдзячны, хто будзе старацца. Уже запісалася каля 12 чалавек, поэтому прашу, каб записываліся, і мы гэту ружу, будзе нараджэнне ружы 22 кастрычніка, это ўспамін святога Яна Паўла II, і якраз это зробім такім днём нараджэннем гэтай ружы. Записываемся, стараемся моладзь запісацца. Это будзе ўжо 10-е кола ружанцовае ў нашай парафіі. Видите, отец Фабіян, ён вучыў нас, тут вучыў, напэўна, вучыў наш народ, наш горад, людзей гэтай зямлі, вучыў ружанцовай малітве. Нездарма калісьці адзін брат законны, монах, убачыў святога, яму аб'явіўся отец Фабіян, які навокал касцёла хадзіў і маліўся ружанец, маліўся на ружанцы. Вось, бачым, Матка Божа сколькі разоў аб'явення у Люрд, у Фаціме заклікае нас да ружанцовай малітвы. Значыць, гэта малітва мае вялікую сілу. Не боймайся. Я от чамусьці так падумаў, часамі прапануеш, будьце ў ружанцовым, ой, гэта адказнасць, гэта вот. Дорогие браты и сестры, мы хотим благословения для нашей штодзённости, безотказности. То есть не молиться до Бога безответственно. Завсёды есть ответственность, отказность. Поэтому, глядите, и ці іншыя там релігії, нават, они не боятся отказности. Они идут, молятся, вот, например, нават мусульмане, сколько там мужчин молятся, и не боятся отказности молитовно, и молятся, и припиняют всю працу, становятся на молитву. А мы там 5 хвилин гэтых, вот, по 10 ружанца, нават по дороге боимся отказности, бо мы так это самое. Поэтому тут такое питание довольно, такое, знаете, хлипкое, кажуть, гэты отказ. И я бы просил, каб мы старались, то неким чином єднатися з Богом, бо это наше и життя штодзённое, але наше збавление так само. Імша у нас у Столбцах у понеділок у 9, а второк 19. У середу, як я вже сказав, 9:19. У четвер у нас буде святая імша так само о 19 годині, це перший четвер місяця. Набоженство 18:00 і святая година буде в 23:00. Запрошаю, хто жадає прийти помолитися, запрошаю. Я хочу щиро подякувати вам за ваше ахвяраванне на працы при касцёле. Уже амаль што Паша Рослік завершыў вось эту частку алтара, вось 2 часткі алтара вырезаць. Ён пока памаляваў нават у колер такі, яшчэ пазалаціць будзем, трэба купіць сусальнага золота, пазалоцім гэта, будзе гатовы. Художнік малюе абраз святой Тэрэсы, але зрабіў таксама ўжо 2 заготовки, то есть 2 под образ этой специальные такие холст и так далее и тому подобное. Поэтому, як бы идут працы, продолжаются. Ружа святой Тэрэсы, дитятка Иисуса, собрали гроши, различиться с художником. Я вам вельми удячный за образ святой Тэрэсы. Художник попросил $2200 за один, за другий образ Яна Павла II. Они будут находиться у нас у головном алтаре. И будем далее потихонечку робить алтарь наш. Так само ведем далее працы. И заплатили частку еще грошей на проектные працы. 5000 заплатили недавно на проектные працы
капліцы на старым касцёле яшчэ, ну, яны сказалі, дзе-то трэба падрыхтаваць 5,000, ну, не ведаю, павінна хваціць на праект. Там тоже удалося нам зрабіць, вялікае дзякуй Валерыі, пану Яну, зрабілі апалубку пад этот самы, я забыл, ну, там з кірпіча трэба свод зрабіць такі. Вось, і апалубка это самае складанае было, што рабіць, а яшчэ свод трэба зрабіць. Ну, нам удасца прывесці к цэглы і начнем свод рабіць гэты, там, дзе быў развалены свод, зробім такі, які быў. Вось, і затым перакрыем гэтую каплічку і далей, ну, будзем штосьці рабіць, будзем працы весці таксама. Вось, няхай Боженька благаслаўляе ва ўсіх нашых справах і сцеражы заўсёды робім канфесіянал, завяршаюць працу з канфесіяналам зробіць, тоже ўжо выразалі ўсё, там троху прыгожвання яшчэ засталося, будзе вось нешта робіцца і далей, і будзе ўсё. Дзякую вам за ваши ахвяраванні, за дапамогу. Я таксама стараюся, каб былі нейкія ахвяраванні з іншых сродкаў, каб наша парафія была, касцёл быў прыгожы. Вось гэта усе аб'явы, што тычыцца сённяшняга дня, і зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Зараз буде виставлення Найсвятейшого сакрамента. Chryste, почуй нас. Христе, вислухай нас. Ojcze z nieba Bożem, Змилуйся над нами. Synie Odkupiciel światu Bożem, Змилуйся над нами. Duchu Święty Bożem, Змилуйся над нами. Świętaja Trójca Jedyny Bożem, Змилуйся над нами. Serca Jezusa, Synia Ojca Spradwiecznego, Змилуйся над нами. Serca Jezusa w łonie Dziewy Maci Duchem Świętym stworonajem, Змилуйся над нами. Serca Jezusa ze Słowem Bożym istotno zjednanajem, Змилуйся над нами. Serca Jezusa bezmierznej wieliczy, Змилуйся над нами. Serca Jezusa Świętynia Boga, Змилуйся над нами. Serca Jezusa Sialiba Najwyższego, Змилуйся над нами. Serca Jezusa Domie Bożej Brama Nieba, Змилуйся над нами.
Серце Єзуса, полымнеючее вогнища милости. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, справедливости и любови скарбница. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, добрыни и любови полное. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, всіх цнотов глибиня бездонная. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, всялякой хвалы наидостойнейшее. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, володар из'єднання всіх серцев. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, в яким усі скарби мудрості і умілості. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, в яким уся повнота божства. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, уподобання Отця Небесного. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, з повноти якого ми всі отримали. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, прага вічних вишиняв. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, терпливої великої милосердності. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, щодре для всіх, хто до Тебе звертається. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, криниця життя і святості. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, умилостивлення за грехи наші. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, наповнене зневагами. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, злочинствами нашими змучене. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, послухмяне аж до смерті. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, дідой пробитає. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, криниця всілякого сутішення. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, життєю воскрешення наше. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, супокої поєднання наше. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, живая хвяра за грехи наші. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, надія тих, хто у Тебе помирає. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, радость усіх святих. Змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Даруй нам, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. вислухай нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Змилуйся над нами. Єзу тихий, покорний серцям. Учини сердце наши до Твоего подобными. Молимся. Усемогутный вечный Боже, глянь на серце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над теми, кто прочит Твоей милосердности, и даруй им у ім'я Сина Своего Єсуса Христа, який з Тобою живе и владарить на веки вечные. Аминь. О Єзу, наймилейший Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножия Твоего алтара. Мы Твоя властность и Тебе належать хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, аби ще більш з'єднатися з Тобою. Многие з усім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погоржаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласковейший, и притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки верникам, які ніколи не отступились от Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, каб як найхудше вернулись яны в батьковский дом и не згинули от нестачи и голоду. Будь владаром для тих, хто помилково ці празня згоду одлучився от Тебе. Приведи їх до пристанку правди и единства веры, каб хутко настала одна учарня и один пастор. Одари костел Твой беспечной свободой, дай усім народам супокой и згоду. Учини, каб на всей земле от краю до краю узносился голос. Хвала Божьему сердцу, раз якое пришло для нас спавление. Ему хвала и пошана на веки. Амин.
Песня. Честь тебе, слава, наш добрый Пане, с веку до веку не перестань.
Богу вечному Троицы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, що один походить, Давцу вечного святла. Аминь. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, каб мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, який живейший волок. Хай буде Бог прославлений, хай славиться ім'я Його святое, хай буде прославлений Єсус Христос, заправдний Бог і чоловік заправдний, хай буде узвеличено ім'я Христова, хай буде прославлено найсвятейшее серце Єсуса, хай буде прославлена найдорожейшая кров Єсуса, хай буде узвеличений Єсус Христос у найсвятейшем сакраменте, хай буде прославлений Дух Святий Судяшитель, хай буде ушанована найсвятейшая Панна Мария, хай буде ушанована яє святое и беззаконное зачатие, хай буде ушанована полное хвалы яє в небо взятие, хай буде ушанована ім'я Марії Панни і Маті, хай буде ушанований святий Юзеф, яє прачистий обранник, хай славиться Бог у своїх аньолах і всіх святих. Амен. Будь завсёди похвалений, всіми нами прославлений, найсвятейший
Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали сирот братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки і хвали алтара слугу Твоєго айца Фабіана, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, Тебе і завсёды, і на веки вечные. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, Тепер і завсёды, і на веки вечные. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, Тепер і завсёды, і на веки вечные. Слава